Доброго ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Хто рано прачынаецца, таму удача усміхаецца. А хто пасля абуджэння размінаецца, той у школу бадзёра збіраецца. Праўда, сябры, ранішняя зарадка хутка разганяе рэшткі сну. Але калі хто з вас, мае даражэнькі, лянуецца пачынаць кожны ранак з зарадкі, ці камусьці надакучылі адны і тыя ж практыкаванні, ёсць іншы цудоўны варыянт. Ранішняя прагулка з сабакам? Пры ўмове, калі вы з сабакам энергічна рухаецеся, то чаму бы не? Не, хлопчыкі, я не тое хацела сказаць. Па-першае, не ў кожнай дзяўчынкі ці хлопчыка ёсць сабака, а па-другое, мой варыянт лепшы, бо даступны кожнаму. Хопіць нас інтрыгаваць, Кася. Выкладвай свой варыянт, які ўранку заменіць зарадку. Танцы, сябры мае! Танцы! Уключыў любімую музыку і скачы сабе на здароўе! Калі ў сям'і ўсе прачнуліся, то чаму бы не? А няма чаго спаць, калі пачаўся наш добраранак! Згодны? Хуткія танцы бадзёраць не горш, чым зарадка. Тут і фізічная актыўнасць. І прыўзняты настрой неаднойчы на сабе правярала. Рэкамендую! А сённяшні ранак найлепш падыходзіць для таго, каб патанцаваць. Бо сёння міжнародны дзень харэографа. Віншуем! Віншуем усіх харэографаў з прафесійным святам, а таксама тых, хто вучыцца на харэографа. Ура! Цудоўная прафесія, дзяўчынкі і хлопчыкі. Усё жыццё ў рытме танца. Напэўна, пра такую прафесію можна сказаць на працу як на свята. Як і пра іншыя прафесіі, звязаныя з мастацтвам. Сапраўды, харэаграфія – гэта мастацтва танца. Харэограф сёння – гэта і мастак, і трэнер. Мастак, таму што прыдумвае танец, робіць сцэнічную пастаноўку. А трэнер – таму што паказвае, як правільна рухацца, займаецца з выканаўцам ці з групай. А ведаеце, колькі відаў танцаў існуе ў свеце? Ой, шмат! Думаю, больш за 50. Полька, вальс, брейк-данс, самба, ча-ча-ча, танго, румба, сальса і гэтак далей! А мне здаецца, у свеце каля 100 танцаў. Яшчэ больш, сябры, каля 250 танцаў налічылі спецыялісты. І не дзіва, бо танцы ўзніклі ў глыбокай старажытнасці. Магчыма, тады, калі людзі яшчэ не навучыліся размаўляць. У танцы яны паказвалі іншым свае эмоцыі, свой настрой. Ёсць хуткія танцы, але ёсць і павольныя. А ёсць і такія, у якіх шмат спартыўных элементаў. Напрыклад, брейк-данс. Гэта спартыўны від вулічных танцаў прыйшоў да нас з Амерыкі. Ён узнік у 70-х гадах мінулага стагоддзя у асяроддзі пуэртарыканцаў і афраамерыканцаў і працяглы час заставаўся папулярным толькі сярод падлеткаў. А сёння гэты танец ведаюць ва ўсім свеце. Штогод праводзяцца спаборніцтвы па брэйк-дансе. А ў минулым годзе брэйкінг нават дэбютаваў на летніх алімпійскіх гульнях у Парыжы. Ах, танцы былі, ёсць і застануцца на нашай планеце, пакуль яна круціцца. Самыя розныя, ад класічнага балета, дынамічнага народнага танца да спартыўнага брэйкінга. І вялікая заслуга ў гэтым прафесійных харэографаў, якія захоўваюць і развіваюць мастацтва танца. А мы з вами захоўваем добрую традыцыю нашай праграмы – мультиплікацыйную паузу. Мультик, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ох, на самым цікавым месцы спыніўся мультик. Не хвалюйся, Кася, хутка будзе працяг. Не ведаю, як вам, але мне самым музычным сяброў трубадура падаецца певень. О, так. У вёсцы певень зранку як закрычыць. Хочаш, не хочаш, а прачнешся. А давайте бліжэй пазнаёмімся з гэтым птушыным спеваком. Давайте! У любым куратніку парадам камандуе певень. Зранку ён абуджае куры, і не толькі іх, а ўвечары абвяшчае адбой.
Певень знаходзіць і паказвае курам ежу, абараняе ад іншых жыхароў двара і нават вырашае канфлікты паміж курамі. У арсенале пеўня больш за 30 унікальных гукаў. Ад моцнага кукарыку да ласкавага ка-ка-ка-ка-ка. Шмат хто думае, што пеўні дальтонікі і ў іх дрэнны зрок. Гэта няпраўда. Насамрэч, у іх зрок лепшы, чым у людзей. Пеўні нават бачаць ультрафіялетавае святло. Вось чаму пеўні бачаць узыход сонца і кукарыкаюць задоўга да таго, як світанне заўважае чалавек. Звычайна, пасля пеўневага будзільніка праходзіць гадзіна, перш чым чалавек убачыць узыход. А яшчэ пеўні вельмі назіральныя. У іх выдатная памяць. Даследаванні паказалі, што певень распазнае да 100 чалавечых твараў. Певень добра ведае свайго гаспадара, які даглядае яго з курамі, корміць і выпускае гуляць. І на ўсё жыццё запамінае таго, хто яго пакрыўдзіць. Крыўду певень не даруе. Ён будзе кожны раз ганяцца за сваім крыўдзіцелем ці за тым, хто яму не спадабаўся. Традыцыйна певень лічыцца сімвалам смеласці і трываласці. Сапраўды, ён адважны, разумны і прыгожы. Выглядае ён вельмі эфектна. Менавіта таму пеўні сталі героямі казак розных краін свету. Іх можна сустрэць у міфах старажытнай Грэцыі, легендах пра вікінгаў і нават у кітайскім гараскопе. Певень – 10-ы знак кітайскага задыяка. Пеўня можна ўбачыць на гербах некаторых краін свету. Аднак шмат хто з дзяцей, я ведаю, баяцца пеўня, бо ён здаецца ім грозным і задзірлівым. І не здарма баяцца. Калі даследчыкі старанна вывучылі ДНК пеўня, то выявілася, што яна шмат мае супадзенняў з ДНК тыраназаўра. Відаць, адвага пеўняў захавалася ад драпежных дыназаўраў. Таму, дзяўчынкі і хлопчыкі, лепш не крыўдзіць пеўня, калі не жадаеце, каб ён накіраваў на вас свае паляўнічыя інстынкты. А мы рухаемся далей і зараз убачым, чым скончыліся прыгоды трубадура і яго сяброў. Слухайте, як вы мяркуеце, куды паехалі вясёлыя музыкі з прынцэсай? Магчыма, ў розныя гарады выступаць і радаваць людзей сваімі песнямі. Далей ад палаца, туды, куды вочы глядзяць. Куды вочы глядяць? Там шмат музыкаў, там у вочы кожнага могуць глядзець у розныя бакі. Дарэчы, пра вочы. Цікавыя факты. Здзіўляйцеся. Вы ведалі, што вастрыня зрок у чалавека і каня прыкладна аднолькавая? Няўжо? Праўда? Але вочы ў каня размешчаны так, што яго агляд складае 350 градусаў. Панарамны зрок. Ого! Каню не патрэбна нават паварочваць галаву, ён і без таго бачыць вакол сябе. Пашанцавала! Так, а сабакі добра бачаць на вялікай адлегласці. Блізкія аб'екты за паўметра ад іх здаюцца сабакам размытымі. Але асаблівасці вачэй сабак у тым, што яны лёгка вызначаюць адлегласць. І здалёк вызначаюць, ёсць сэнс бегчы за кімсьці ці не, паспеюць кагосьці дагнаць ці не. А я ведаю, хто самы зоркі сярод насякомых. Страказа, у яе вельмі вялікія вочы. Безумоўна, Лёша, страказа. У хуткім палёце яна за метр заўважае малюпасенькую кропельку. Не дзіва. Вока страказы складаецца з 30 тысяч асобных вочкаў. Цяжка ўявіць, але страказа ўспрымае да 300 малюнкаў у секунду. У тым выпадку, калі чалавек бачыць толькі цень, які прамільгнуў, страказа выразна бачыць аб'ект, які хутка рухаецца. Зроку страказы можна толькі пазайздросціць. Але любая страказа пазайздросціла б нам і нашым тэлегледачам, даведаўшыся, які мульцік мы з вамі будзем зараз глядзець. Ура! Глядзім! Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Вясёлага і цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Багатага на прыемныя сюрпрызы. І добрыя адзнакі. А мы сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку!